Николай Николаевич, добрый день. Добрый день. Сёння вы лаўрэат нацыянальнай прэміі Рэспублікі Беларусь, таксама мастацкі кіраўнік галоўнай сцэны першай. Калі вы былі хлопчыкам некалькі дзесяткаў год назад, кем марылі стаць? Калі зусім маленькі быў, пажарнікам. Потым не ведаю. На ваш выбар, напэўна, паўплывалі бацькі, яны былі рэжысёрамі, так? Ну, спачатку яны былі артыстамі. Маці працавала ў тэатры юнага гледача тут побач, бацька ў рускім тэатры, а потым яны сталі першымі рэжысёрамі беларускага тэлебачання, калі яно стваралася тут у Менску. Вы таксама працавалі на тэлебачанні, але потым усё-такі выбралі тэатр. Чаму? Это выпадкова адбылося, таму што мяне запрасіў галоўны рэжысёр рускага тэатра Борис Иванович Луценко проста сыграць ролю ў тэатры, як артысту. Ну, я так адбылося, што пайшоў туды, а потым там ставіў спектаклі ўжо і як артыст граў. Это выпадак абсалютна. Вы атрымалі пасаду рэжысёра Купалаўскага тэатра ў 1985 годзе, так? Так. Праз некаторы час вы паехалі на працу ў Расію. Чаму? Ну, так адбылося, што сюды прыехаў Кирилл Лавров. В тыя часы ён быў мастацкі кіраўнік Великого драматычнага тэатра ў Петербурзе. Ён мяне запрасіў туды працаваць. Ну, я паехаў, 12 год там працаваў. Потым вярнуўся зноў у Купалаўскі тэатр. А тэатральнае мастацтва, сцэна, рэжысёрская праца, чым яны адрозніваюцца ў Беларусі і Расіі? Ёсць добрыя спектаклі, ёсць не вельмі, ёсць дрэнны спектакль, што тычыцца творчасці, а ўсё астатняе амаль што тая ж савецкая сістэма. Я не магу сказаць, што так ўсё адрозніваецца. Ужо на Захадзе, там, в еўрапейскіх краінах, это ўжо зусім іншая гісторыя. Потым вы вярнуліся сюды, тут сталі мастацкім кіраўніком Купалаўскага тэатра, і пры вас адбылася такая маштабная рэканструкцыя, можна сказаць так. Хацела вас запытаць, якія зараз пытанні стаяць перад першай нацыянальнай сцэнай рэспублікі? Мы павінны быць не чарговым драматычным тэатрам, а ўсё ж такі мы нацыянальны тэатр. Нам будзе ў наступным годзе 100 год. Заўсёды тэатр працаваў так, што тут былі цудоўныя артысты, па-першае. Мы першы тэатр не таму, што самы лепшы, хаця я магу сказаць сціпла, а можа і так. А яшчэ тым, што это быў першы створаны ў 20-м годзе дзяржаўны драматычны тэатр беларускі. Таму мы першыя. Пасля нас уже Віцебскі, Гомель сталі дзяржаўнымі тэатрамі і далей. Вось, якія задачы? Захоўваць беларушчыну, развіваць беларускае драматычнае мастацтва, тэатральнае, адкрываць новыя імёны новых аўтараў, ставіць класіку беларускую. І у нас амаль што палова рэпертуара – это беларускія п'есы, беларуская літаратура, а ўсё астатняе – это ўжо іншыя аўтары іншай краіны. А як вы рыхтуецеся да такога маштабнага юбілею? Па-першае, у нас мы ўжо адзначалі 100-й сезон. Так адбылося, што ў нас у гэтым годзе 100-й сезон, а ў наступным уже календарная дата, калі мы адкрыліся, это 20-й год. У нас шмат мерапрыемстваў, всякіх дадатковых, апроч нашай непасрэднай дзейнасці. Но самае галоўнае, каб добрыя спектаклі атрымаліся, каб мы не пацвердзілі, што мы нацыянальны тэатр, што у нас якасць таго, што мы робім, высокая. Вось. Ну і будзе шмат мерапрыемстваў. Напрыканцы ўжо ў 20-м годзе у нас будзе вялікі такі, як сказаць, вечар, прысвечаны 100-годдзю. Вось, у нас ужо быў прысвечаны 100-гадоваму сезону такі вялікі канцэрт побач з тэатрам у скверіке Александраўскім, які доўжыўся амаль 12 гадзін. І былі групы маладзёвыя запрошаны, і нашы артысты спявалі, і мы расказвалі пра гісторыю тэатра. Такі марафон быў 21 верасня. Далей шмат дадатковых мерапрыемстваў, экскурсій па тэатру, і вечары артыстаў, і творчыя сустрэчы, і гастролі. Былі ў Беластоку,
Молодечно поедем до вас, Городню, Париж, ну и так далее. На вашым ліку больш за паўсотні спектакляў на беларускай і расійскай сцэне. А можете выделить такі самы адметны для вас і чаму ён адметны? Мне тяжко это сказать, потому что, приблизно уже 90 спектаклей я поставил в своем житті, но мне вельми тяжко сказать, які адметны. Потому что, когда ты ставишь спектакль, он совпадае з часом, мае поспех альбо не мае поспех, а ты заўсёды думаешь, что наступны будзе самый важный, той, что мы зараз робім, з гэтым занятая голова. Но сказать, что вось вот гэты самый лепшы, я не могу. Это глядач няхай вырашае. А які сёння глядач, які прыходзіць на ваши пастаноўкі? Сярод іх ёсць людзі, які вельмі нас любяць і ходзяць у тэатр. Ёсць людзі, які першы раз прыйшлі. Розны вельмі глядач. У нас ёсць такія даследаванні сацыялагічныя, але я не могу сказать, что вось толькі гэтыя ходзяць. Розныя людзі. І госці прыязджаюць до нас. У нас ёсць пераклад у тэатры на ангельскую мову, на расійскую мову. Так што і турысты ёсць, якія прыязджаюць у Мінск. Розны глядач. А можете вы сказаць, вось на пачатку вашай рэжысёрскай дзейнасці і зараз адрозніваюцца людзі, якія прыходзяць у тэатр, узростам, можа, сацыяльным статусам ці не? Думаю, што адрозніваюцца, таму што калі я пачынаў, не было інтэрнэту. І тады тэатр быў усім, таму што рэлігія была амаль што забаронена. Тэлебачанне было такое савецкае, дзе нічога немагчыма было сказаць. А толькі ў тэатры можна было прыйсці, тэатр быў усім, газеты, рэлігіяй, там, не ведаю, як хочаце, навасным каналам якімсьці. Зараз не так. Зараз шмат іншых магчымасцей у людзей атрымліваць не толькі інфармацыю, там, палітычную, ідэалагічную, але і мастацкую. Можете глядзець любыя фільмы, любыя спектаклі розных краін. Адрозніваецца. Больш патрабавальны глядач стаў. Пры выбару спектакля, які будзеце ставіць на сцэне, чым вы кіруецеся і ці ўлічваюцца пажаданні самого гледача? Амаль што не ўлічваю. Я адзін з гледачоў. Я частка народа, частка людзей, які ходзяць па вуліцах, жывуць там у Мінску, Беларусі, дзе заўгодна. Я раблю так, каб не было цікава. Калі это супадае з глядацкім інтарэсам, это класна. Калі не, ось думай, чаму не. Таму я выбіраю п'есы, калі б не былі цікавыя. Увогуле, я лічу, што шчырасць – это самае галоўнае ў мастацтве. Калі ты шчыры з гледачом, ён адгукаецца. Што тычыцца спектакля «Арт», з якім хутка прыедзеце ў Маладзечна, калі і як ён з'явіўся ў рэпертуары тэатра? Ой, это п'еса, за якой никак не могу развітацца, потому что я тройчы ставіў. Спачатку в Мінску до моего отъезда в Петербурге был прыватны проект, потым у Петербурге я поставил эту пьесу и вось в нашем театре. Думаю, что это все, больше я не буду до её вяртацца. Для меня это вельми важный автор. У нас 2 спектакля этого автора. Ясмина Реза, французский драматург, сусветна вядомый, где 2 спектакля «Толерантность» и «Вось арт». Я вельми люблю эту пьесу. Мне падаецца, она и сур'ёзная, и комичная, и кранальная вельми. Такі в свой час в Европе хит был театральный арт. Популярны спектакль у гледача і каму варта прыйсці на гэту п'есу? А варта прыйсці усім, таму што няхай не палохае назва арт, мастацтва. Это п'еса пра 40-гадовых сяброў, які не зразумелі, што ім 40 год. Ёсць уже сем'і, ёсць у кагосьці жанчына, хтосьці позна, але вырашыў ажаніцца. Яны не разумеюць, што жыццё так памянялася, што іх сяброўства развальваецца, а яны спрабуюць яго сабраць, склеіць як-небудзь. Таму там ёсць і пра сучаснае мастацтва, канешне, такая іранічная гісторыя. Но самае галоўнае, што тут ёсць такая история, что эта женщина написала про мужчин, про мужчинское сяброўство.
адкуль яна гэта ведае. Но тым не менш, такі жаночы погляд на мужчынскую історыю. Таму гэтым мужчынам цікава, што за 40 год адбываецца. І жанчынам, таму што там такі погляд вельмі цікавы на гэтае сяброўства. А чаго, на ваш погляд, не хапае беларускай сцэне сучаснай? Ой, як заўсёды, тэкстаў, п'есаў, сучасных п'есаў, перш за ўсё, сучасных тэкстаў. Но это заўсёды так было. Я не думаю, што ёсць эпоха, калі тэатр скажа, вось все, у нас дастаткова, хопіць, не ведаем толькі што ставіць. Так іх шмат. Таму што мы інтэрпрэтатары, мы ідзем за літаратурай. Калі б у вас была магчымасць што-небудзь змяніць у тэатральным мастацтве, нешта забараніць на сцэне ці наадварот нешта дазволіць, што б гэта было? Ну, як мяне вучылі. Апроч мата і парнаграфіі можна ўсё на сцэне. Но я думаю, што калі нармальны рэжысёр, ён і так сабе это не дазволіць. А што трэба зрабіць? Ну, канешне, патрэбная вельмі сур'ёзная рэформа тэатральная, но она не мастацкая, адміністратыўная. Нам не хапае па ўсіх тэатрах менеджераў сур'ёзных, якім мастацтвам займаліся. Таму што мы жывем все-таки в такой савецкай тэатральнай сістэме. Сталін стварыў 565 дзяржаўных тэатраў у Савецкім Саюзе. Такого няма нідзе. Во Францыі адзін. Адзін дзяржаўны тэатр у Францыі. У нас такая савецкая сістэма, і з прыватнымі тэатрамі цяжкавата. Это вельмі затратная справа. Патрабуе шмат грошай, зарабляе не так шмат, потому што это не кіно, і не інтэрнэт, і не рэклама, і там нішто заўгодна. Но это сур'ёзная размова. Ну, патрэбны сур'ёзныя змены адносіны ўвогуле да мастацтва. У нас в грамадстве недаацэнена роля мастацтва ўвогуле, таму што мы працуем з розумам гледачоў, з іх сумленнем. Мы выхоўваем грамадзян Беларусі, напрыклад, наш тэатр. І это важна. А вы лічыце, гэта добра, што такая колькасць дзяржаўных тэатраў, няма прыватных, ці як? Это не добра, не дрэнна, просто это вельмі затратная справа. А яна не... Ты ніколі не заробіш тэатрам. І так нідзе няма. В свае часы, я думаю, што ў нацыянальным тэатры Англіі ну, приблизно там 3 миллиона фунтов – это их бюджет годовой. Вы можете на адукацыі заробіць? Ну, напрыклад, да, на адукацыі. Школы павінны быць платныя. Ну, это абавязак дзяржавы, і культура таксама. Таму тут цяжка сказаць. Это не... Калі это камерцыйны тэатр, ну, можа быць, але тады ўзровень будзе ніжэй плінтуса, звычайна. Это цяжкая справа. А над чым зараз працуеце, чым плануеце здзіўляць гледача? У гэтым сезоне вось я зараз ставлю Шекспіра «Кароль Лір». Напрыканцы снежня выйдзе гэты спектакль. Цудоўны пераклад Юркі Гаўрука на беларускую мову. Это чалавек, які ў сталінскіх лагерах адседзеў, а яшчэ працаваў 60-е гады ў гэтым тэатры загадчыкам літаратурнай частцы. Грандыёзны пераклад, вельмі якасны. Потым да нас прыедзе маскоўская каманда. Там ёсць такі сур'ёзны пластычны рэжысёр Сергей Землянскі. Да нас прыязджае цэлая каманда, і кампазітары, балетмайстар, і мастак, і святло, і гэтак далей. І будзе пастаўлены такі пластычны спектакль, які будзе называцца «Шагал». Это такая фантазія на тэму жыцця Шагала па яго творах. І напрыканцы сезона я буду спрабаваць паставіць спектакль тутэйшай Янкі Купалы ў 100-гадовы ювілей Купалаўскага тэатра. Я не хацеў гэта ставіць, мяне прымусілі, таму што ў свой час я в 90-е гады ставіў гэты спектакль. Ён вельмі прайшоў так моцна, таму што толькі абвешчана была незалежнасць, і Купала... Мы паставілі забароненую п'есу «Купала». Яна была забаронена ўсе савецкія часы. І ў гэтым тэатры ў 26-м годзе была забаронена. Так і не выйшаў спектакль. Яшчэ Роман Падаляка, наш артыст і рэжысёр, на камернай сцэне будзе выпускаць спектакль, які будзе называцца
перший альбо адзін, зараз назва шукаецца. Это жанр тэатра док, калі людзі збіраюць гісторыі. Вось рэжысёр, артыст, они збіраюць гісторыі сваю, успамінаюць, што ў іх было ў жыцці першы раз і як это на іх паўплывала. Это вельмі цікавая історія, тому што там першае каханне, напрыклад, смерць блізкага чалавека. Там першы раз ты штосьці зрабіў, якое на цябе моцна паўплывала. Тэксты будуць, это не п'еса, тэксты будуць паўставаць з апавяданняў людзей, з інтэрв'ю і з саміх артыстаў. Думаю, што это цікава. У вас зараз ёсць магчымасць звярнуцца да гледача, можа, вы хочаце нешта сказаць? Паважаныя гледачы, мы працуем для вас. Мы частка вас. Нас турбуюць тыя ж праблемы, што ў вас. Прыходзьце да нас у тэатр. Я думаю, што вам будзе цікава з намі. Спадзяюся.